Чаму Лукашенко зноў крычыць на сваіх чыноўнікаў? Дзе знайшлі былога міністра, а таксама што вядома пра загадкавыя схемы і Віктара Шэймана? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Крыкі, пагрозы і новыя прызначэнні. Сёння Лукашенко прыехаў на сваю малую радзіму ў Шклоўскі раён і проста там на месцы адразу ж сабраў вялікую нараду са сваімі чыноўнікамі. Галоўная тэма – вёска і сельская гаспадарка. Без развития села страны не будет. Ни нашей, ни России, ни Украины. Мы славяне, люди коллективные по своему духу, по менталитету. Поэтому село – это основа. За 30 гадоў, якія Лукашенко ратуе сяло, колькасць вясковых жыхароў скарацілася больш чым у 1,5 раза. У 1994 годзе, калі Лукашенко толькі пачынаў сваё адраджэнне сяла, у вёсках жылі 3 мільёны 300 тысяч чалавек. Цяпер вяскоўцаў у Беларусі усяго толькі 1 мільён 900 тысяч, і гэтая лічба імкліва скарачаецца. Але логіка ў Лукашэнкі тут вельмі простая. Дакладней не логіка, а як ён сам кажа, формула. Надо интенсифицироваться, спрос на продовольствие будет расти, потому что бешеными темпами в мире растет население. Пасля, як звычайна, пачаўся паказальны разнос. Спачатку Лукашенко зладзіў публічную вывалачку кіраўніку Академии навук Гусакову. Окончательное решение от того, что там вложено, вы должны отдачу дать. У меня большие претензии по Аршанскому району к Гусакову. Льном занимается у вас Устье. А Аршанский район никакой, и Шкловский рядом. Не исполняют рекомендации. Не попадают. Вы кому это рассказываете? Вас кто-то не слушает? Почему вы мне не сказали? Он бы быстренько исполнял рекомендации. Ошибок никаких быть не должно, потому что это огромные деньги. И у нас лишних денег нет. Пасля Лукашенко зноў завёў любимую пластинку про коррупцию. Мужики, я буду вас поддерживать, лечить, кормить, что угодно делать. Единственное, не смогу вам помочь, если вы будете неблаговидными делами заниматься. Коррупция – это исключено. Еще раз подчеркиваю, прощения не будет. Это запредельно. Для меня это невозможно. Поверьте, вот помочь не смогу. Нигде, никогда вы тайно ничего не сделаете. Ну, услышьте вы, наконец, меня. Таксама стала вядома пра цікавае прызначэнне. У канцы чэрвеня Лукашенко раптам звольніў міністра сельскай гаспадаркі Сергея Барташа, якога вы, магчыма, памятаеце па вось гэтым відэа, калі Лукашенко прымусіў міністра выкопваць зерне рукамі. Але ж нейкіх правінаў за Барташам заўважна не было, і яго адстаўка стала нечаканай, тым больш, што міністр прасядзеў на пасадзе менш чым год. Цяпер жа аказалася, што Барташа не проста звольнілі, а яшчэ і панізілі. Пасля крэсла міністра яго паставілі не інспектарам па нейкай вобласці ці сенатарам, а звычайным старшынём Шклоўскага райвыканкама. Праўда, рэгіён гэта адказны. Вядома, як пільна Лукашенко ставіцца да сваёй малой радзімы. Таму, магчыма, калі Барташ добра зарэкамендуе на гэтай пасадзе, то зможа вярнуцца ў вышэйшыя эшелоны на другі заход. Прынамсі, пакуль Лукашенко, здаецца, ім задаволены. Запомни, что здесь всегда были люди со своим царем в голове. Он это знает. Технологии, да, подумаешь, технологии. Поэтому это как раз я тебе благодарен, что ты согласился. С твоим характером тут должен быть порядок. Я уже первое получаю сведения о твоей работе. Сказал, нет, с этим долго, говорит, не поговоришь. Сказал делать, делай. Это все правильно говорит. Як правая рука Лукашэнкі зарабляе грошы? Беларускі расследавальніцкі цэнтр выпусціў вялікі матэрыял, прысвечаны продажу беларускага калія. Пасля ўвядзення санкцый супраць Беларусь калія гэтае прадпрыемства пераарыентавала экспарт сваіх угнаенняў і накіравала паток на марскі порт у расійскім Санкт-Петербургу замест літоўскай Клайпеды. Але аказалася, што на гэтай перавалцы хтосьці яшчэ і паспяхова зарабляе. Грошы дзяржпрадпрыемства з вялікай пераплатай выцякаюць на рахункі еўрапейскай фірмы-пасярэдніка. Прычым па логіцы удзел гэтай фірмы ў перагрузцы угнаенняў не патрэбны, а для Беларусь калія дык і проста шкодны, бо дзяржаўная карпарацыя вымушаная губляць такім чынам вялікія грошы. Але ж фірма-пасярэднік паспяхова працуе, бо з ёю ўсё вельмі і вельмі няпроста. Гэтая ж фірма была задзейнічана ў беларуска-украінскай схеме па дастаўцы ў Расію люксавых аўто, зноў жа ў абыход санкцый. З еўрапейскага ў ёй толькі кіпрская рэгістрацыя, але ўсе нітачкі вядуць да аднаго вельмі вядомага паплечніка Лукашенка
Лукашэнкі, Віктара Шэймана і звязаных з ім людзей, якія раней працавалі пад яго крылом у адміністрацыі Лукашэнкі. Прычым толькі на каліі фірма-пасярэднік зарабляе дзясяткі мільёнаў даляраў на год. Куды пасля ідуць гэтыя грошы і якую канкрэтна ролю ў схеме грае Віктар Шэйман, застаецца адкрытым пытаннем. Трагедыя адбылася ў Мінску. Там загінула 10гадовая дзяўчынка. Пяцікласніца мінскай школы праводзіла сябровак і спускалася разам з імі па лесвіцы. На лесвічнай пляцоўцы 7-га паверха здарылася бяда. Дзяўчынка абапёрлася аб аконны праём, але шкло не вытрывала і малая выпала на вуліцу. Траўмы былі настолькі цяжкімі, што дзяўчынка памерла на месцы. Люби Лукашенку, плати сотни тысяч евро, альбо сядай у турму. Наша любимая рубрика без комментариев. Просто послухайте новую идею про уладных спевачек сестер Груздевых. Чтобы государство на те же грабли не наступить, давайте, может быть, инициируем такой договор между артистами и государством, что те люди, которые сейчас в публичном пространстве, которые получают сейчас награды, которые мелькают по телевизору, которые зарабатывают в родной стране, давайте мы заключим такой договор, что вы подписываете бумагу, по которой в 2025 году вы поддерживаете президента страны. Если вы этого не делаете, не поддерживаете, то вы платите штраф минимум 500 тысяч евро или тюрьма. Ну, как бы вы решаете сами. Іншыя так званыя поп-зоркі рыхтуюцца да дня народзінаў Лукашэнкі. У канцы жніўня ён будзе святкаваць юбілей, і яму споўніцца 70 гадоў. З гэтай нагоды беларускі спявак Герман Тітоў ужо падрыхтаваў ліслівы падарунак, а канкрэтней чарговую ухвальную песню. Боже, дай здароўя, бацька дарагі, будзе Украіны хлеб і пірагі, сапраўды народны, сапраўды герой, Беларусь за бацькам, як за моцнай сцяной. А беларускі праўладны прафсаюз нафтахімічнай галіны прапанаваў свой спосаб адсвяткаваць юбілей Лукашэнкі. Яны хочуць зладзіць турыстычны маршрут па лукашэнкаўскіх месцах, а вазіць па ім прапануюць моладзь. У гэты маршрут уключылі гарадскі пасёлак Копыч на Аршаншчыне, дзе нарадзіўся Лукашенка. Таксама працоўнае месца будучага палітыка ў доме культуры аграгарадка Гарадзец у перыяд яго кіраўніцтва аднайменным саўгасам, а таксама сельгасакадэмію ў Горках, дзе ён вучыўся. Акрамя таго, абяцаюць магчымасць пасядзець за партай Лукашэнкі ў яго роднай школе ў Александрыі. Праўда, варта адзначыць, што ідэя турпаездкі па месцах, звязаных з Лукашэнкам, ужо далёка не новая. Амаль 20 гадоў таму такі аднадзённы аўтобусны тур ужо прапаноўвалі турыстычныя фірмы, а летась паведамлялася, што беларускіх школьнікаў ужо возяць так званай дарогай пешага па маршруце Магілёў, Шклоў, Александрыя, Горкі. Маладая прапагандыстка сутыкнулася з наступствамі сваёй працы. 21гадовая Дар'я Рачко стала з'яўляцца ў кадры Беларусь-1 летам 21 года, калі была яшчэ студэнткай журфака БДУ. Спачатку дзяўчына была рэпарцёрам у розных навінах, але нядаўна ёй даверылі весці аўтарскую рубрыку «Рэмарка». Лексіку ў ёй яна выкарыстоўвае адпаведную тону астатніх прапагандыстаў. Рачко называла каліноўцаў гарматным мясам, наркаманамі ды алкаголікамі, ну і ўсё ў гэтым духу. Але цяпер, вярнуўшыся з паездкі да бацькоў у родны Брэст, Дар'я не змагла трапіць у сваю мінскую кватэру. Аказалася, што нехта пазаліваў замкі ў дзвярах суперклеем. У выніку дзяўчыне давялося тэрмінова выклікаць спецыялістаў, выразаць замок і мяняць яго на новы. Лукашенко і яго сілавікі пастаянна накручваюць самі сябе наконт пагрозы нейкіх узброеных дыверсантаў у Беларусі. Нават на апошніх вучэннях беларуская міліцыя адпрацоўвала не толькі падаўленне пратэстаў, але і трэніравалася вызваляць захоплены раённы цэнтр. Але і сапраўды, гледзячы на паспяховыя дзеянні украінскіх войскаў на тэрыторыі Расіі, узнікае думка: а што перашкаджае тым жа байцам палка Каліноўскага здзейсніць такі ж рэйд на Беларусь? На гэтае пытанне адказаў Вадзім Кабанчук, былы намеснік камандзіра каліноўцаў. У каментары выданню Маланка ён падкрэсліў, што такіх рэйдаў на Беларусь дакладна не будзе, бо яны не маюць ніякага сэнсу. Тыя ж расійскія добраахвотнікі раней заходзілі ў расійскія гарадкі і вёскі, каб адцягнуць на сябе сілы з іншых участкаў фронту. У Беларусі ж сітуацыя іншая. Беларуская армія не ваюе, і ўвогуле падобнае ўварванне, на думку Кабанчука, можа толькі нашкодзіць.
Тым часам расіяне адказалі на дзёрзкую аперацыю украінцаў у Курскай вобласці, прычым адказалі традыцыйна тэрорам і абстрэламі мірных гарадоў. У Канстантінаўцы, што на Данеччыне расійская ракета трапіла ў супермаркет. У выніку як мінімум 12 загінулых і каля 40 пацярпелых. Магчыма, гэта не канчатковая колькасць ахвяраў, бо разбор завалаў яшчэ працягваецца. Пагоня ў Докшыцах. Там даішнікі хацелі спыніць мікрааўтобус, але кіроўца не меў правоў і таму вырашыў паддаць газу. Міліцыянты кінуліся за ім услед. Нават прастрэлілі колы мікрааўтобуса, але той не спыняўся. У выніку кіроўца ўсё ж кінуў свой бусік і спрабаваў збегчы, але яго скруцілі, даставілі ў аддзяленне і аформілі ажно некалькі пратаколаў за парушэнне правілаў дарожнага руху. Так пакрыўдзіўся на маці, што сам сябе пасадзіў у турму. Жыхар Баранавіч на падпітку пасварыўся са сваёй мамай і вырашыў ёй адпомсціць. Для гэтага мужчына падпаліў сямейнае лецішча. Дом у выніку згарэў цалкам, але ж падпальшчыка хутка знайшлі і затрымалі. Цяпер, акрамя сплаты грошай за матэрыяльную шкоду, гора-помсціка чакае суд і да 10 гадоў пазбаўлення волі. Беларуская рэкурсія. Уначы да жыхара Гродна нехта ламіўся ў дзверы, і тады мужчына выклікаў на нечаканых гасцей міліцыю. Праўда, у выніку аказалася, што ламіліся да яго якраз такі міліцыянты. Як ні дзіўна, гісторыя была не пра палітыку. Першых міліцыянтаў выклікалі суседзі, бо ў мужчыны надта гучна грала музыка. Чым скончылася гісторыя, на жаль, невядома. Дажыначны урбанізм, бязлітасны і бессэнсоўны. У Валожыні рыхтуюцца прымаць абласныя дажынкі, і для гэтага ў скверы на галоўнай плошчы проста павырубалі ўсе дрэвы. Улады абяцаюць, што цяпер там будзе вялікая аўтамабільная паркоўка. Праўда, наколькі яна патрэбная ў 10-тысячным горадзе, застаецца пытаннем. Але адзначым, што ў соцсетках людзі выказваюцца як супраць такога рашэння, так і ў яго падтрымку. Памёр самы стары блогер у Беларусі. Некалькі месяцаў таму 93-гадовы дзед Гена, як ён сам сябе называў, завёў старонку ў тыктоку. На ёй дзядуля змясціў некалькі відэаролікаў, якія яму, верагодна, дапамагала здымаць яго унучка. У іх Геннадзь гатаваў халаднік, каштаваў клубніцы і правяраў памяць. У адным з відэаролікаў дзядуля распавёў, што раней працаваў кіроўцам і жыў у Навагрудскім раёне, але пасля смерці жонкі некалькі гадоў таму пераехаў у сталіцу да дзяцей. Дзядуля казаў, што вельмі рады каментарам і прывітаннем ад сваіх падпісчыкаў, але, на жаль, кар'ера блогера аказалася вельмі кароткай. Чалавекі стрымалі сваё страшнае абяцанне. Стала вядома пра яшчэ некалькіх затрыманых падчас аблавы ў Фаніпалі. Цяпер яны паказалі яшчэ 4 чалавек, якіх вінавацяць ва ўдзеле ў пратэстах 2020 года, а гэта 2 сям'і, мужы і жонкі. Цяпер сілавікі пагражаюць затрыманым крымінальнай справай і калоніяй. Былая прэс-сакратарка пракуратуры Анжаліка Курчак пайшла на павышэнне. Яе прызначылі дэпутаткай. Адпаведна, Курчак стала дазваляць сабе больш, і цяпер у эфіры дзяржаўнага тэлебачання яна паразважала пра 2025 год і выбары, а таксама выпісала з беларусаў тых, хто жыве за мяжой. Поэтому 25 год. Замечательный год. Я думаю, что мы его замечательно переживем. Поэтому, а что касается тех деструктивных ресурсов, вы знаете, в нашем менталитете белорусов, те, которые живут за пределами Беларуси, они не белорусы, и мы их не слышим. Мы слышим и понимаем, и верим тем, которые рядом с нами. Поэтому я уверена, что все будет хорошо в 2025 году. Апошнімі днямі па ўсёй Беларусі ідзе неверагодны грыбны ўраджай. Але будьце вельмі пільнымі і асцярожнымі, бо ў лясах часам замест белага грыба можна наткнуцца на бурага мядзведзя. Прынамсі, так і адбылося ў Лагойскім раёне. На ўсякі выпадак нагадаем, калі мядзведь знаходзіцца блізка, пастаўце паміж ім і сабой нейкі буйны прадмет, заплечнік, ровар ці кошык з грыбамі і павольна адступайце, не паварочваючыся да звера спіной. Бегчы ні ў якім разе нельга, бо гэта толькі справакуе звера на атаку. Вось такія навіны пятніцы. Не забывайцеся, што ўвечары нядзелі на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся на канал, каб нічога не прапусціць. Стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.